Вітаю вас сёння і чытаем з вами санет нумар 4 Уільяма Шэкспіра. Спачатку на ангельскай мове, потым у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. Unthrifty loveliness, why dost thou spend upon thyself thou beauty's legacy? Nature's bequest gives nothing, but doth lend, and being frank she lends to those are free. Then, beauteous niggard, why dost thou abuse the bounty's largesse given thee to give? Profitless usurer, why dost thou use so great a sum of sums, yet canst not live? For having traffic with thyself alone, thou of thyself thy sweet self dost deceive. Then how, when nature calls thee to be gone, what acceptable audit canst thou leave? Thou unused beauty must be tombed with thee, which use it leaves the executor to be. А зараз у перакладзе на беларускую мову Уладзіміра Дубоўкі. О, марнатраўца, спадчыну, багацце, якія нам прырода ў доўг дае, ты безрахубна толькі можаш траціць на асалоды ўласныя свае. Цудоўны скнара, для цябе пазыкі, дабро чужое, як уласны дар. Калі ліхвяр хавае скарб вялікі, які прыбытак будзе мець ліхвяр? Гандлюючы цяпер самім сабою, сябе самога ашукаць ты рад. А што ж, як лёс прызначанай парою запатрабуе справаздачу страт? З табою ляжа і краса таксама, якая б інакш твой здзейсніла тэстамент. Да сустрэчы ў наступным відэа з санетам нумар.